28 випадків на коронавірус зараз зафіксовано на Брэшчыне. Усі яны контакти першого ці другого узроўняў, які знаходзіліся на шпіталізацыі ў лячэбных установах рэгіёна. Больш за ўсё выпадкаў коронавіруснай інфекцыі выяўлена ў Лунінцы – 17, у Брэсце – 6, у Століні – 2, па аднаму ў Іванова, Баранавічах і Ганцавічах. Усяго ў вобласці ў стацыянары шпіталізавана 184 чалавека, якія прыбылі з краін, дзе зарэгістраваны выпадкі коронавіруснай інфекцыі, а таксама былых у кантакце з хворымі. Пад медыцынскім наглядам на даму знаходзіцца больш за 5000 чалавек. З 3 красавіка на базе лабараторыі Брэсцкага абласнога цэнтра гігіены эпідэміялогіі грамадскага здароўя праведзена больш за 400 даследаванняў ПЦР-дыягностыкі коронавіруснай інфекцыі. У рэгіёне праводзяцца ўсе меры прафілактыкі, санітарныя працоўкі на прадпрыемствах і ў арганізацыях, на транспарце, у аб'ектах гандлю, грамадскага харчавання, бытавога абслугоўвання. Больш за 40 прадпрыемстваў рэгіёна арганізавалі масавы пашыш матрасовых павязак. Адзін з асноўных вытворцаў гэтай неабходнай ва умовах пандэміі прадукцыі – Баранавіцкае вытворчае баваўнянае аб'яднанне, дзе ў суткі выпускаюць каля 40 000 масак. Акрамя ўласнай вытворчасці, прадпрыемства задзейнічала каля 20 прыватных фірмаў з Брэста, Баранавіча, Гродна. Пашывам масак займаюцца больш за 20 швейных фірмаў Пінска і Брэста. Усе разам за суткі яны вырабляюць 50-55 тысяч масак і плануюць давесці іх колькасць да 80 000.